Прывітанне, мае дзеткі. Прывітанне! Гэта курачка кажа. Да, это Ну курочка. вось, яна мне сёння распавяла одну казачку, якую я хочу расказаць. А казачка называется Я курочка певника ратовала. так. Дык вось, жыла яна з пеўнічкам у двары. А яна яйкі несла, а пеўнік зерне шукаў. Ого! Выграбе з ямкі зярнятка і кліча курачку: ко, чубатка, знайшоў я зярнятка. Аднойчы выграб пеўнік вялікую бобінку. Праглынуў яе ды і падавіўся. Паваліўся, ногі задраў і не дыхае. Падбегла да яго курачка: што з табой, пеўнічак? Ой, стогне пеўнік, бобінкай падавіўся. Какой ужас! Як же тебе ратаваць, пеўнічак, пытаецца курачка. А пеўнічак кажа: трэба маслам горла змазаць. А дзе тое масла? У каровы. Пабегла курочка да коровы: корова, дай масла. На што табе масла? Ух ты! Пеўнік ляжыць, не дыхае, бобінкай падавіўся. Как интересно. Дам я табе масла, кажа корова, але схадзі перш да касцоў, папрасі сена. Пайшла курочка да касцоў: касцы, дайце сена. На што табе сена, пытаюцца касцы. Сена корове, каб дала масла пеўніку, ён ляжыць, не дыхае, бобінкай падавіўся. Ой, какой ужас! А касцы кажуць: а ты схадзі да пекара па пірагі, тады мы сена накосім. Пайшла корова да пекара: пекар, дай пірагоў, пірагі касцам, каб сена накасілі корове, тады яна дасць масла пеўніку, ён ляжыць, не дыхае, бобінкай падавіўся. Так было? Да. А пекар кажа: прынясі дроў, каб было на чым пірагі пячы. Прынесла курочка дроў, пекар пірагоў напёк, касцы пірагамі паласаваліся і накасілі сена. Корова сена з'ела і дала масла, пеўнік змазаў маслам горла і праглынуў бобінку. Так гэта было? Да! Ну вось, а на гэтым мы з вами развітваемся. Да пабачэння!